актуальныя праблемы сучаснасці: гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальпяровіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю, дарагія сябры! Мой сённяшні суразмоўца гаворыць так: усё, што я раблю, я прысвячаю сваёй бацькаўшчыне і тым, хто яе любіць. У гэтым прызнаецца мастак, паэт, публіцыст, старшыня Беларускага саюза мастакоў Рыгор Сітніца. Вітаю, Рыгор Семёнович. Дзень добры. Рыгор Сітніца – беларускі графік, паэт, пісьменнік, публіцыст, старшыня Беларускага саюза мастакоў. Нарадзіўся ў Петрыкаўскім раёне Гомельскай вобласці, скончыў рэспубліканскую школу-інтэрнат па музыцы і выяўленчым мастацтве імя Івана Ахрэмчыка, Беларускі дзяржаўны тэатральна-мастацкі інстытут, выкладчык, ганаровы акадэмік Расійскай акадэміі мастацтваў, прэзідэнт Міжнароднай канфедэрацыі саюза мастакоў краін СНД. Творы Рыгора Сітніцы знаходзяцца ў музеях і зборах многіх краін свету. Мой суразмоўца, мастак, паэт, актыўны ўдзельнік літаратурнага працэса ў нашай краіне, друкуецца ў Беларусі і за мяжой. Рыгор Сітніца – лаўрэат літаратурных прэмій, часопісаў «Полымя» і «Залаты апостраф», нацыянальнай прэміі ў галіне выяўленчага мастацтва, узнагароджаны медалём Францыска Скарыны. Рыгор Семёнович, ну я пачню з таго, што вось уражанне маё, калі я прысутнічаў на вашым творчым вечары ў філармоніі, было надзвычай пазітыўным. Па-першае, поўная зала філармоніі. У наш час не так часта збіраюцца столькі прыхільнікаў паэзіі, і ўвесь вечар, як кажуць, вы чыталі вершы. Успомнілася тое, што вот было некалі, калі выступалі ў політэхнічным музеі ў Маскве, Вознесенскі, Евтушенко, Ахмадуліна. Вы, напэўна, ставілі перад сабой такую задачу, вот менавіта дзейства такое зрабіць. Безумоўна, я ў свой час зайздросціў таму, што адбывалася там, я неверагодны прыхільнік усіх гэтых, ды не толькі і шматлікіх іншых паэтаў, я магу гадзінамі чытаць іх на памяць, але у Беларусі было некалькі падобных імпрэзаў, але шмат гадоў, прынамсі, у сучаснай нашай гісторыі гэтага не адбывалася. І таму я проста захацеў гэта зрабіць. І калі я паставіў сабе такую задачу, я ва ўсім, калі я разумею, што это можа быць, то я дасягаю гэтага. Іначай я тады і не бяруся. Адзінае, што я трохі жахнуўся, калі мы праводзілі рэпетыцыю, і калі я выйшаў на сцэну і бачыў пустую залу, я трошкі спужаўся, але я ўжо ведаў, што білетаў няма, таму што за 3 тыдні было ўсё прададзена, і давялося паставіць некалькі дзесяткаў нават дадатковых месцаў, якія прадаліся таксама. 3,5 гадзіны было гэтае дзейства. Я шчаслівы, што я это зрабіў, таму што энергетыка была неверагоднай. Мала таго, яно пацягнула за сабой доўгае рэха, таму што мяне пачалі запрашаць у іншыя гарады. Я пасля рабіў прэзентацыю кніжкі на міжнародным кніжным кірмашы. Кніжка разышлася вельмі хутка. 100% кніжкі рэалізавана. Ну вось у бібліятэцы яна, дзякуй Богу, ёсць. І вось мы глядзім на гэтую кніжку. Кніжка, якая вылучана сёлета на нацыянальную прэмію. Яна называецца «Ток». А ў Нацыянальным мастацкім музеі вы прадставілі выставу з аднайменнай назвай. Што гэта так? Чаму «Ток»? І вот я як спалучалася? Я доўга шукаў гэтую назву. Мне яна павінна была вельмі кароткай, дакладнай і шматзначнай. «Ток» мы ведаем, гэта месца ў малоту ўраджаю, там, дзе чалавек збірае плод сваёй працы. Разам з тым, гэта ток крыві, ток жыцця, ток энергіі. Во колькі сэнсаў убірае гэтае слова. Таму я, калі ўжо рабіў сваю вялікую выставу ў Нацыянальным мастацкім музеі, я таксама падумаў, што ну што мне яшчэ шукаць, таму што гэта слова акурат вынік маёй шматгадовай працы. Мне акурат это было 60 гадоў, і я паказаў шмат і новага, і рэтраспектыўнага. Гэта быў мой збор майго ўраджаю. Ну вось вы сцвярджаеце ў адной з цытат: «Паэт – гэта больш, чым слова, і больш, чым назва дзеяння». А вось
Я ведаю, што нават градацыя у вас ёсць паэтычнай творчасці. Ёсць, безумоўна. На вялікі жаль, шмат хто лічыць, што ўсё тое, што зарыфмавана, гэта мае адносіны да паэзіі. Да паэзіі добра, калі мае 2-3% зарыфмаванага. Нават мой улюблёны паэт, геніальны Іосіф Бродскі, ён не заўсёды паэт у сваіх фенаменальных рэчах. Это эсэ можа быць, а часам это просто геніальны паэт. І адначасова, скажам, Давид Самойлаў у адным толькі радку паэт. «Дождь пахнет мокрай сабакай». Всё, больш нічога і пісаць не трэба, это самадастатковы твор. Я магу доўга пра гэта гаварыць. І нават графаманію можна раздзеліць, як кажуць, на дзікую графаманію і на адукаваную графаманію. Усе мы чулі, як спявае чалавек, які не мае музычнага слыху. Ён то сам сябе не чуе, але яму падабаецца. А яму падабаецца спяваць. Часам это анекдатычна, але калі это доўга, то это жахліва. У літаратурнай творчасці гэтага вельмі шмат. Павінна быць энергетыка, пластыка, мелодыя. Вот што стварае паэзію. Таму што это тое безназоўнае, якое, в прынцыпе, мы назваць не можам. Што гэта? Ну, скажам, чаму многія вялікія паэты замаўкалі на гады? Яны што, не маглі рыфмаваць? Маглі. Яны маглі гнаць бясконца рыфмаваную прадукцыю. Нездарма ж сказана, когда вы зналі, з какого сора. Часам невядома, адкуль яно ўзнікае, з нейкага ўвогуле слова ці двух словаў, якія могуць пасля і не застацца ў гэтым вершы, але яны далі табе імпульс, ты за іх учапіўся. Трэба памаўчаць. Так. Я калісь пісьменкоў казаў, а вы мне кажаце, пішы. Вот, не чую музыку і нябёсаў, а вы мне кажаце, пішы. Канешне, але ўсё-такі вот, паэт і мастак. Усё-такі не хацелася б адрываць ад сітніцы і мастацтва. І працытую, мая задача расказаць пра нашу нацыянальную гісторыю сучаснай пластычнай мовай, выкарыстоўваючы свой аўтарскі стыль. Адзін з вашых арт-праектаў называецца «Прыватная археалогія». От што гэта такое? Для мяне, скажам, у мастацтве, у яўленчым мастацтве, мала быць пазнавальным, это павінна быць яшчэ і глыбока змястоўным, і падкрэсліваю нацыянальным беларускім. Лічылася, што это вот ручнікі, там калаўрот. Нас доўга заганялі ў фальклорныя матывы, в этнаграфію, нібыта там мы ўсё, а наша сярэднявечча, а рыцарства, а кнігадрукавання, а тэатры беларускія, дзе ў Расіі блізка яшчэ не было, ў нас ужо і балет быў, так сказаць, у шляхецкіх маёнках там ці ў замках. Мы нацыя абсалютна еўрапейская з тысячагадовай гісторыяй. І нават з дзяржаўнасцю. І мы мелі розныя формы дзяржаўнасці. На нейкіх этапах мы яе страчвалі, но мы адраджаліся. Я заўсёды кажу, калі нас 100 гадоў не загналі пад зямлю, то ўжо не загоніць, таму што было ўсё зроблена, каб нас не было. Но мы ёсць і нікуды не збіраемся знікаць, натуральна. Поэтому мы павінны паказваць свету сваё багацце, але зноў-такі сучаснай пластычнай моваю, якая не пацягне ў рэтро, ў архаізм нейкі. Поэтому я сведама браў нашы артэфакты, княжыцкія пячаткі, грошы, рыштунак вайсковы, там драўляную скульптуру культавую, але спалучаў з элементамі канструктывісцкімі, супрэматычнымі ў пабудове кампазіцыі, тое, што давала мажлівасць вывесці гэтыя артэфакты на ўзровень знака, сімвала, вобраза мастацкага. Вот это і задача. І сярод мастакоў, і сярод паэтаў вот ёсць такая дылема заўсёды, ёсць такое ўнутранае адчуванне маральнасці, прыстойнасці. І вы упэўнены, што ў мастацтве, цытую зноў, трымацца дакладных маральных прынцыпаў і адносна іх ацэньваць зробленае. Наколькі, на ваш погляд, мастацтва сёння суадносіцца з маральнымі прынцыпамі? Яно часам наадварот дэкларуе цалкам непрыняцце хоць якіх маральных прынцыпаў. Сённяшні час дазваляе назвацца мастацтвам усяму, што так захацела назвацца. Я ні ў якім разе не хачу выглядаць рэтраградам, што я цалкам адмаўляю, я і сам
раз-пораз спрабую, я рабіў некалькі заявак на ўдзел у венецианскім біенале. Это было абсалютна іншая пластычная мова. Это акурат я сябе спрабую і в такой плыні. Але разам з тым я за тое, каб гэта было высокапрафесійным, высокагустоўным, высокаінтэлектуальным і маральным. Я не вяду гаворкі пра мастацкую форму, але часам і мастацкая форма можа быць амаральнай. Зараз мастацтва ўжо ведала ўсяго. Ёсць скульптуры, зробленыя з парэшткаў трупаў незапатрабаваных. Ёсць такі суперзорка contemporary арт Гюнтер фон Хагенс. Ён гадоў да 40 працаваў патолагаанатамам, а пасля пабачыў, што не ўсе трупы забіраюцца, і пачаў з гэтых трупаў рабіць скульптуры. Зараз это сусветная зорка. Паўстае пытанне. Это мастак, прыкладаў процьма. Іх вельмі шмат. Ну вось з маладымі мастакамі вы кантактуеце, як вот у іх развіваецца вот это ўяўленне пра мастацтва. Так і развіваецца ў залежнасці, наколькі чалавека выхавалі і наколькі яму прывілі тыя маральныя каштоўнасці, пра якія мы ўжо гаварылі. І як для ўсіх пытання нашага бліц апытання такога, што для вас значыць патрыятызм? Чалавек любіць сваё. Чалавек любіць маці. Мы ж не задаем яму пытанне, чаму ён маці сваю любіць і бацьку, сясцёр, братоў, радню сваю. Для мяне наша зямля і наш народ – это мая радня. Я яе люблю такой, якой гэтая радня ёсць. Як у радні розныя людзі бываюць, у радні нават у адной сям'і бываюць розныя людзі. Але гэта сям'я, гэта радня. Вось і ўвесь патрыятызм, любі сваё. Якія кнігі варта прачытаць кожнаму беларусу? Ой, вельмі шмат кнігаў. У школе мы вывучалі Купалу і мала ведалі пра Купалу. Трэба прачытаць песню «Званара», трэба прачытаць паэму «На куццю», там, дзе Купала максімальна геніальны. Трэба чытаць Караткевіча, трэба чытаць Барадуліна, трэба ўвогуле чытаць. Дарэчы, у мяне зараз узнікла праблема. Пасля аднаго мастака засталася велізарная бібліятэка, якая не спатрэбілася радні. І я зразумеў, ну што, у макулатуру здаваць. А там тыя кнігі, за якія я столькі аддаў бы ў 70-е гады, вот все это, Евтушенки, там, Вознесенский, и не только, там, Михаил Светлов, там, Кирсанов. Я зараз сижу и читаю просто это все. Ну вот, вы это таким чином отказываете на питание, что зараз читаете. А ваш любимый белорусский письменник? Любил, люблю и буду любить Григория Ивановича Барадуліна, с яким мы сябравали больше, чем 20 годов. Мы жили побач, мы сустракаліся вельми часто, мы проговорили сотни-сотни годинов. Я вельми люблю Михася Леоновича Стральцова. Это диамент белорусской поэзии и прозы. «Смоление випрука» – это шедевр национальной литературы. Я багато-багато кого люблю. Ну і вось пытанне апошняе, пятае пытанне, што для вас беларуская мова? Гэта нацыянальны абсалют, у якім заключаецца нашая нацыя. Няма мовы, нацыі няма. Калі мы хочам захавацца ў прасторы і ў часе, павінна быць мова. Мова – гэта душа. Як чалавек. Няма душы, і гэта ўжо тое, што засталося ад чалавека. А галоўная субстанцыя – энергетычная. Это тое, што мы умоўна называем душа. У гэтую субстанцыю заключаная ўся нашая сутнасць, духовная, інтэлектуальная, ўсё, што мы і ўсё, што да нас у пакаленнях. Тое самае мы можам сказаць пра мову. Беларускі народ – это найперш мова. Нема мовы – нема народу. Нема пра што гаварыць. Ну што ж, дзякуй, дзякуй. А я просто нашим телеглядачам нагадаю, что Рыгор Сітніца, старшыня Союза мастаков, а у дадзеным выпадку мой суразмоўца, перш за ўсё паэт і мастак, быў сёння у нас у гэтай прыгожай зале Нацыянальнай бібліятэкі, а мы сустрэнемся праз тыдзень
у новой программе на телеканале «Беларусь-3». Усяго вам найлепшага, да побачення.